Жыць становіцца даражэй, а паміраць танней. Урад пераключыў увагу насельніцтва на сацыяльную адчувальную тэму, пастанавіў рэгуляваць цэны на рытуальныя тавары і паслугі. Гэта рашэнне на карысці спажыўца і удар па бізнесе, паказвае прыклад іншых арганізацыяў, што падпадаюць пад пастанову нумар 713. Юлія Цяльпук з працягам тэмы. Дзяржаўнае рэгуляванне цэн цяпер і ў галіне рытуальных паслуг. Цана на труну, крыж, тумбу, ідэнтыфікацыйны слупок можа ўключаць максімальна 30% імпартнай надбаўкі і 70% агульнай, гандлёвай. Дыктаваць тарыфы на пахавальныя паслугі таксама будзе дзяржава, згодна з пастановай ураду нумар 473. Максімальны нарматыў рэнтабельнасці, што выкарыстоўваецца для вызначэння сумы прыбытку на тавары і тарыфы на работы, паслугі для пахавання, складае 50%. Постанова набудзе моц праз месяц. Что нам показывает, можно сказать, международный опыт? Действительно, да, не все могут, например, позволить какие-то себе заказать услуги, иногда, потому что бедные, либо просто родственников человека не оказалось. В этом случае существует социальная адресная поддержка, которые выполняют как раз вот эту вот функцию, вот эту вот социальную роль. Будуць рэгуляваць таксама цэны на ежу для сувораўцаў, курсантаў і студэнтаў военных навучальных установаў. Маржа сталовых не больш, чым 50%. Па-першае, гэта чарговая ільгота для Міністэрства абароны. А па-другое, гэта некалькі новых радкоў у спісе тавараў і паслуг, кошты на якія стрымлівае дзяржава. Прэм'ер-міністр Александр Турчин абяцаў скарачаць гэты спіс і паслабіў прыдуманае Лукашэнкам 3 гады таму рэгуляванне цэн. Подняли цену, скажем, до тех каких-то минимально возможных размеров, которые позволяют им функционировать прибыльно. Причем мы еще говорим, что рентабельность должна быть такого уровня, который позволяет проводить вот эти масштабные инвестиции. Поэтому, скажем, вот то решение я считаю оправданным. Прэм'ер прызнаў, што пастанова 713 душыць прадпрыемствы. На думку эканамісткі Алісы Рыжычэнкі, адміністратыўнае ўпраўленне – адна з асноўных прычынаў іх банкрутавання. В условиях последних 3 лет существования в рамках регулирования цен и ограниченных торговых надбавок просто у предприятий съедались их оборотные средства. Они вынуждены были брать много кредитов для того, чтобы выплачивать зарплаты, которые должны были расти, опять же, по указаниям сверху, и чтобы вот этот рост не съедался той инфляцией. Даражэе сыравіна, лагістыка і аплата працы. Прапарцыйна павышаць кошты вытворцам забаранілі. Дэбіторская запазычанасць прадпрыемстваў за гэты час вырасла больш, чым у 1,5 разу. Пасля паслаблення у траўні-жніўні прадпрыемствы палепшылі рэнтабельнасць, але інфляцыя пашла ўгару. Самое оптимальное все-таки здесь, когда работает рынок. Потому что рынок, когда он развит, когда много конкурентов, он не дает продавцам поднять цену необоснованно. У Беларусі ж дзяржава назначыла сабе права неабгрунтавана паніжаць цэны, у выніку чаго праблемы ў эканоміцы нарыхтоўваюцца і патрабуюць ручнога кіравання на ўсіх узроўнях. Юлія Цяльпук, Белсат. Лукашенко прапанаваў Кітаю будаваць у Беларусі цяпліцы, вырошчваць у іх гародніну ды кветкі, а прадукцыю пастаўляць не толькі на ўнутраны беларускі рынак, але і за мяжу, у тым ліку ў сам Кітай. Ці ёсць перспектывы такога праекту і чым ён можа быць небяспечны для Беларусі, разбіралася Ірына Дарафійчук. У нас излишки электроэнергии. Мы планируем построить 2-ю атомную станцию, и мы ее обязательно построим. А таксама танны газ і неабмежаваныя рынкі. Усё гэта Лукашенко падчас сустрэчы паабяцаў One Show Bo, кіраўніку кампаніі Shandong Licente Agri-Technology. Кітайскую фірму ён заклікаў будаваць у Беларусі цяпліцы. Мы вас ждем в Беларуси. Земель и почвы, пригодные для теплиц, у нас хватает. Гародніну і кветкі з цяпліцаў Лукашенко разлічвае не толькі прадаваць у Беларусі, але і дастаўляць у Кітай. Будаваць цяпліцы ў гаспадарках ён патрабаваў не раз. Слушайте, я вам говорил, постройте еще 10 теплиц. Аднак арганізаваць такую будоўлю чыноўнікі не здолелі. При цяперашняй уладзе сёння цяжка развіваць які-небудзь бізнес, які могуць у любы момант у цябе забраць. І таму няма даверу да ўлады. І ніхто не хоча
рызыкаваць і ўкладаць свае сродкі. Калі суразмоўцы Лукашэнкі пагодзяцца, новыя цяпліцы будуць будаваць кітайцы. Паводле афіцыйнага сайту, кампанія Shandong Lisente Agritechnology працуе ўжо ў 4 дзясятках краінаў свету. У той час, як, прынамсі, в Еўропе большасць краінаў ужо баяцца, скажем так, эканамічнай экспансіі Китая і будуюць в пэўным сэнсе розныя перашкоды, гандлёвыя, тарыфныя і гэтак далей. А Беларусь показывае, што адзіная, якая гатова прагнуцца перед Китаем і прапанаваць яшчэ што заўгодна. Кітай у падобных інвестыцыях моцна дбае пра ўласную выгаду. Да прыкладу, выдаюцца мэтавыя крэдыты з дадатковымі умовамі крэдытавання, такімі як купля ключавога абсталявання ці выкарыстанне кітайскай працоўнай сілы. Негатыўны досвед маюць беларусы і ў экалагічным складніку супольных праектаў. Пад вялікі камень высякаюць навакольны лес, а завод беленай цэлюлозы ў Светлагорску атручвае паветра. Агульнае кітайскае стаўленне, якое назіраецца ў многіх краінах, скажем мягка, не вельмі уважлівае стаўленне да прыроды, да экалогіі тых краінаў, куды іх пускаюць. Гэта назіраецца і в Афрыцы, і мы ведаем, гэта на тэрыторыі былой Югославіі, некаторыя краіны занадта сталі залежнымі ад Китаю. І там, дзе ёсць кітайцы, яны не вельмі клапоцяцца пра мясцовыя прыродныя рэсурсы і экалогію. Перспектываю вырошчваць разам з кітайцамі гародніну ўжо пахваліліся набліжаныя да Лукашэнкі бізнесоўцы. Сергей Цяцерын, які ўдзельнічае ў візіце ў Кітай, ды былы хакейны трэнер Мікалая Лукашэнкі Дмітрий Баскаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. 175 тысяч беларусаў эмігравалі ці выехалі на працу ў Еўразвяз цягам мінулага года. Еўрастат апублікаваў статыстыку за 2024 год аб выдачы першасных дазволаў на пражыванне. Новыя звесткі даюць падставу меркаваць, што ўсяго пасля 2020 года з Беларусі выехала ўжо больш за 500 000 чалавек. Пры гэтым у параўнанні з 2023 годам фіксуецца зніжэнне колькасці першасных дазволаў на пражыванне для беларусаў прыкладна на траціну. Пераважную большасць нашых суайчыннікаў прыняла Польша. У тройку ўваходзяць таксама Літва і Нямецчына. Аналіз узроставых паказнікаў сведчыць, што з Беларусі ў Еўропу працягваюць з'язджаць найперш працаздольныя 30-40гадовыя. Беларуская дзяржаўная статыстыка не публікуе колькасці людзей, якія пакінулі краіну, але афіцыйныя асобы ўскосна пацвярджаюць маштаб міграцыі. Так намеснік міністра ўнутраных спраў Мікалай Карпянкоў казаў пра 350 тысяч тых, хто з'ехаў да сярэдзіны 2023. Аўтар скандальных публікацыяў, якія з'яўляюцца ў соцсетках ад імя Вольгі Карпушонак і ў якіх утрымліваюцца абвінавачанні на адрас Паўла Латушкі, Камітэт дзяржаўнай бяспекі. Пра гэта лідар НАУ напісаў у сваім профілі ў Фэйсбуку. Напярэдадні ўвечары кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка атрымаў чарговы ліст з пагрозамі на свой адрас. Пагроза, якая прыйшла на электронную паштовую скрынку палітыка, пралівае святло і на тое, хто стаіць за апошнімі скандальнымі абвінавачваннямі ў ягоны бок. КДБ прызнаўся ў аўтарстве ўсіх пастоў, якія публікуюцца Вольгай Карпушонак. Сёння а 20:50 я атрымаў e-mail ад таго адрасата, які папярэджваў пра напад на мяне ў Варшаўскім універсітэце за некалькі гадзінаў да інцыдэнту, які папярэджваў пра выхад прапагандысцкага відэафільму АНТ у дачыненні Святланы Ціханаўскай і мяне, які папярэджваў, што пачынаецца вашае знішчэнне. Ліст наступнага зместу дэманструе, што КДБ каардынуе і кіруе дзейнасцю Вольгі Карпушонак. На старонцы Вольгі Карпушонак могуць быць апублікаваныя выключна падрыхтаваныя спецслужбамі псеўдадоказы ў стылі фільму пра падпал, а ніякіх сустрэчаў, рэстаранаў і пагатоў гарасменту не было і не магло быць. У суботу 30 жніўня сябра каардынацыйнай рады трэцяга склікання Вольга Карпушонак абвінаваціла Паўла Латушку ў сэксуальных дамаганнях, аднак да сёння не прадставіла ніякіх доказаў сваім словам. В тот вечер он попробовал распускать руки, я ему, конечно же, отказала. И после этого начался просто ад на работе. Дакладнае месцазнаходжанне Карпушонак на гэты момант невядомае. Яна не выходзіць на сувязь. Пры гэтым напярэдадні ў ейным профілі ў Фэйсбуку з'явілася чарговае відэа з абвінавачваннямі ў бок Латушкі. Усе закіды палітык абвяргае і не выключае судовага разбору па факце паклёпу. Валер Руселека, Белсат.
Літаральна перад нашым эфірам Павел Латушка паведаміў пра новую пагрозу забойствам у чарговым лісце, дасланым палітыку на электронную паштовую скрыню. Неназваная жанчына папярэджвае, што абвінавачанні ад імя Карпушонак мусілі аслабіць пільнасць Латушкі, а наступным крокам мае быць фізічная ліквідацыя палітыка. Аўтарка ліста заклікала Латушку неадкладна з'ехаць з Польшы ў больш бяспечную краіну. У Беларусі на продаж выставілі творы мастацтва, што належалі палітвязню і былому банкіру Віктару Бабарыку. Калекцыя з'явілася на сайце аўкцыёнаў арыштаванай маёмасці Белюрзабеспячэння. Там выстаўлена 19 карцінаў агульным коштам 344 тысячы рублёў. Самыя танныя лоты гравюры з выдання Old and New London по 165 рублёў. Самы дарагі твор беларуска-польска-французскага мастака Евгена Жака «Арлікін» стартавую цаною 99 тысяч рублёў. Сярод арыштаванай маёмасці прадстаўленыя таксама працы такіх мастакоў, як Царфін, Кікоін, Любіч. Аўкцыён прызначаны на 8 кастрычніка. Гэта не першы раз, калі дзяржава распрадае маёмасць былога кіраўніка Белгаспрамбанку Віктара Бабарыкі. Раней праз аўкцыён прадалі ягоныя аўтамабілі-гадзіннікі. Мастацтва саламяных інсталяцыяў не мае тэматычных абмежаванняў. Раней на палях у перыяд збору ураджаю мы бачылі саламяныя трактары, жывёлінаў, хлебаробаў, вясковыя хаткі, нават муляжы вайсковай тэхнікі накшталт танкаў. Але ж айчынныя аграрыі не перастаюць здзіўляць сваім крэатывам. На адным з палёў паўстаў дыназаўр, ды яшчэ пад чырвона-зялёным сцягам. Глядзім далей без каментара. Сейчас покажу, вы такого не видели. Но вы знаете, что белорусы каждый год, когда уже дожинки вот-вот, посмотрите, динозавр, это пипец. Я первый раз такое в жизни вижу, настоящий динозавр. Прикиньте, и вот такое пещера здесь, находится пещера, и в ней яйцо динозавра. И в него можно залезть в это яйцо и внутри сфотографироваться. Вот такой оригинальный проект. Даже походу с подсветкой. Видите? Вот это подход, ребята.